Маленькае мястэчка, дзе ўсе ўсё ведаюць адно пра аднаго і немагчыма захаваць сваю таямніцу. Але здарылася тут адна гісторыя, пра якую ў мястэчку так ніхто і не дазнаўся, бо сведкам ёй быў толькі Бог. 10 гадоў я быў пастарам мясцовай царквы, але так і не навучыўся запальваць сэрцы прыхажан словам Божым. Не мог пазбавіцца страху, што мне чагосьці не хапае. Я часта сумняваўся, ці напраўду гарыць ва мне боскі агонь, і марыў, каб аднойчы мае душа і голас напоўніліся магутнай сілай, і людзі затрапяталі перад Духам Божым, праяўленым праз мяне. Аднойчы мне было даслана выпрабаванне. Незнаёмка цалкам завалодала маімі думкамі. Мне хацелася бясконца глядзець на яе. Я маліўся, прасіў Бога пазбавіць мяне выпрабавання. І атрымаў адказ, але не той, якога чакаў. Штосьці прымусіла мяне ўзяць у рукі камень. Гэта быў Божы адказ на мае малітвы. Цяпер я мог глядзець на яе, калі захачу. I took my troubles down to Madame Rue. You know that gypsy with the gold cap too. She's got a pad down on 34th and Vine, selling little bottles of love potion number 9. I told her that I was a flop with chicks. I've been this way since 1956. She looked at my palm and she made a magic sign. She said, what you need is love potion number 9. Мая жарсць мучыла мяне. Я не знаходзіў сабе месца. Маліўся, каб Бог паслаў мне збавенне, але ўсё было дарэмна. You know that gypsy with the gold cap too. She's got a pad down on 34th and Vine, selling little bottles of love potion number 9. I told her that I was a flop with chicks. I've been this way since 1956. She looked at my palm and she made a magic sign. She said, what you need is love potion number 9. She bent down and turned around and gave me a wink. She said, I'm going to make it up right here in the sink. It smelled like turpentine and looked like Indian ink. I held my nose, I closed my eyes, I took a drink. I didn't know it couldn't stay all night. I started kissing her. Я вырашыў скончыць усё, бо не мог больш супраціўляцца грахоўным памкненням. Вырашыў, што цяпер буду глядзець на яе, колькі захачу, думаць, што захачу. Яе не было. Я не памятаю, колькі дзён яшчэ хадзіў на званніцу, колькі начэй бадзяўся па мястэчку і маліўся. Яе не было. Толькі потым я даведаўся, што яна пераехала ў другі горад, і я яе больш ніколі не ўбачу. Але Бог не пакінуў мяне. Страху больш няма. Цяпер я свабодны. I took my troubles down to Madame Rue. You know that gypsy with the gold cap too. She's got a pad down a 34th and Vine, selling little bottles of love potion number 9. I told her that I was a flop with chicks. I've been this way since 1956. She looked at my palm and she made a magic sign. She said, what you need is love potion number 9. She bent down and turned around and gave me a wink. She said, I'm going to make it up right here in the sink. It smelled like turpentine and looked like Indian ink. I held my nose, I closed my eyes, I took a drink.